Працуе з ЛСП і Маргенштернам, сын песняра. Хто наогул такі? Гэта беларускі прадюсер Андрей Кацікаў. Я ўсё часцей чую гэта імя. У маладога хлопца ўжо багаж якасных хітоў для артыстаў. Ён вучыўся ў Берклі, працягвае музычную дынастыю, бізнесмен, карацей, як выставачная сабака, ідэальны з усіх бакоў. І пры гэтым глядзіш на яго абаяльны, усмешлівы, транслюе нейкае наіўнае, амаль дзіцячае святло, ажно трошкі не ташнавата. І вось ён пачынае раскачваць сольную кар'еру, уключае што зрабіў хітмейкер Андрей Кацікаў. Там музыка зусім не для чартаў. Яна джазавая, глыбокая, сапраўдная. Мабыць, я занадта кепска думаю пра мейнстрымную музыку, але шырока Кацікава слухаць не будуць. Ён так і застанецца аўтарам песень для іншых. І тут другое пытанне, а ці не патушаць яго полымя вось гэтыя хайпажоры і падонкі, для якіх ён піша і прасоўвае хіты? Ці ўсё нармальна? Ён частка гэтай воўчай стаі, добра ведае, што колькі каштуе, на якія кнопкі ціснуць. А вось гэты добры, пяшчотны хлопчык-адуванчык на фотках — гэта проста вобраз.